Ганна Янкута. Час пустазелля. Кажуць, перш чым даць дзіцяці кнігу, у якой гаворыцца пра балючае, гвалт, пакуты альбо смерць, яно мусіць прачытаць шмат бяспечных і цёплых казак, каб адчуць сябе ўтульна і абаронена. Нельга пачынаць з болю. Спярша трэба назапасіць сіл, каб вытрымаць яго. Я б хацела зрабіцца дзіцячай пісьменніцай для дарослых і напісаць дарослую казку. Каб гэтая кніга была нечым накшталт казкі пра тое, што жыве навокал. Бо дарослым таксама трэба хаця б зрэдчас адчуваць сябе ўтульна і абаронена. А калі гэта немагчыма, я хацела б прынамсі распаласаваць аповед, выбраць фрагменты па кантрасце і сабраць іх як слоены пірог. Балючае, чароўнае, балючае. Яшчэ я б хацела, каб гэтая кніга нагадвала геалагічны зрэз з рознакаляровымі пластамі і ўкрапінамі. І каб яны прылягалі адзін да аднаго не ідэальна, каб заставаліся зазоры і шчыліны, якія нагадвалі б пра вонкавыя ўплывы. Бо час ніколі не кроецца на лусты роўна, нават у сінхраніі, і кожны чалавек, напэўна, пражывае яго па-свойму. Не так, як іншыя. У дзяцінстве час бяжыць паволі, потым усё хутчэй, цэлыя месяцы і гады знікаюць як у прорве. Кажуць, у момант смерці перад вачыма пралятае ўсё жыццё. Аднойчы я трапіла ў аварыю і дагэтуль помню, як у запаволенай здымцы рух машыны па сустрэчнай паласе. Гэтае адчуванне часам вяртаецца, рэжучы жыццё на кадры. І мне хочацца іх захаваць. Мой аповед сабраны з драбніц. Дом, у якім я жыву, вуліцы гарадоў, размовы людзей, знаёмых і незнаёмых. Усё хісткае і няўлоўнае. Гэта кніга на цяпер. Мне на суцяшэнне, потым, спадзяюся, вырасце і нешта больш трывалае. Бо быў час, калі фармаваўся граніт, з якога мы цяпер будуем свае сховішчы. Усё мае свой час і сваю гісторыю. Сакавік 2022, чэрвень 2023 года. Дар мовы. Цяпер я ў Варшаве, у кватэры, якую арандавала ў пачатку года. Перад вачыма варта адвесці іх ад камп'ютара пейзаж, які раскінуўся з іншага боку шыбы. На першым плане ў ніжняй частцы кампазіцыі абгароджаны з усіх бакоў падворак-калодзеж з яблыняй пасярэдзіне. З майго месца відаць толькі яе макаўка з гронкамі вераб'ёў. Сам падворак амаль цалкам засланіла галлё. Далей позірк слізгае ўверх і ўглыб. На другім плане, за мурам з калючым дротам, белы чатырохпавярховік і крытыя шыферам і бляхай цагляныя будыніны, за якімі хаваецца лінія далягляду. Мне цікава, што гэта можа быць. Я адкрываю Google карты. Сіняя кропачка на рагу дома ля скрыжавання – гэта я сама. Маё месца ў свеце. Калі ў мяне з'яўляюцца наконт яго сумневы, карта заўсёды дапаможа. Праводжу пальцам управа, павялічваю карцінку. Белы чатырохпавярховік. Цэнтральнае ўпраўленне турэмнай службы. Занядбаныя цагляныя карпусы, былы следчы ізалятар. Астатняя частка карціны – 2/3 шклянога палатна, задні план – неба. Калі я пераехала сюды, вайны яшчэ не было. Але тых некалькі тыдняў я не помню. Незаўважанага зацішку перад катастрофай. Перабіраю цяпер моманты, якія маглі б зрабіцца пунктам адліку гэтай гісторыі. Кавалка падзей, выкраенага з тканкі часу. Выразнага пачатку ў яе няма. Мне раз за разам хочацца зачапіцца за нешта, што здарылася крыху раней. З заканчэннем тое самае. Заканчэнне – гэта не больш як уменне паставіць у пэўны момант кропку. Хутка год, як я ў Польшчы. А да таго ў Беларусі прайшлі выбары і пратэсты, якія захлынуліся ў рэпрэсіях. Пішу гэтае слова «рэпрэсіі» і думаю, як трывала яно ўвайшло ў наша жыццё і акрэслівае ў ім нешта значнае. Нават кнігу без яго не пачнеш.
Найбольш мяне цікавяць вокны сумежнай часткі дома, дзе паціху цялёпкаецца невядомае мне жыццё. Я ўглядаюся ў іх. Мне карціць ведаць, як асталяваліся тут іншыя, вызнаць іх таямніцы. Узімку многія кватэры здаваліся пустымі, але з таго часу, як пачалася вайна, усюды з'явіліся жыхары. На падаконні 4-го паверха сядзіць жанчына. Мне здаецца, яна тут зусім нядаўна. Цяпер яна чытае. Уяўляю сябе на яе месцы, быццам хтосьці, не я, глядзіць на мяне збоку. Вялікае вока ў небе, якое ўсё бачыць. Вайна ідзе, і ў Варшаве запоўненыя ўсе шчылінкі, так мне ўяўляецца. Побач буркуюць галубы. Яны таксама ўладкоўваюць свае гнёзды ў вышчарбінах паміж цаглінамі. Вакол адкрыты космас, разрэджаная субстанцыя, у якой мы шукаем віры свае. Так цяпер выглядае мой свет. Вайна. Якое я маю да яе дачынення? Я грамадзянка краіны-агрэсара ці суагрэсара. Не той, якая агрэсар нумар 1, але ўсё ж. Як лёгка, аказваецца, абы не было вайны, ператвараецца ў суудзел у ёй на баку нападніка. Шукаю ў сабе адчуванне віны, але знаходжу перадусім бязмежны жаль ад таго, што ўсё склалася менавіта так. Для нас у тым ліку. Мы заўсёды былі ў гэтым свеце крыху разгубленыя. Для нас рабіліся выклікам нават самыя простыя рэчы. Цяпер дык увогуле. Калі твая краіна далучаецца да нападу на іншую, ты ніякавееш перад пытаннем, ці можаш з ёй атаясамлівацца і браць за яе адказнасць, ці ўкладаешся ў яе межы, ці супадаюць твае межы з межамі тваёй краіны. Ці можаш ты ў іх легчы быў труну і сказаць «так, мне пасуе». Ці твая краіна, як тваё дзіця, якое выйшла з-пад кантролю, гадаванец, які нагадзіў у чужыя тапкі ці, хутчэй, загрыз чалавека. Можа, я б хацела нарадзіцца ў нейкай іншай, мірнай і спакойнай краіне. І мова. Што яна вырашае? Наўрад ці ў Беларусі цяпер можна знайсці беларускамоўнага вайскоўца ці начальніка турмы. Гэта нешта цьмянае і безназоўнае. Тое, чаму мы супрацьстаім ужо шмат часу. І калі назваць яго па імені, было б прасцей. Можна было б сказаць «вось хто вінаваты». Але я не ведаю, як правільна назваць гэта па імені. Не ведаю, як вызначыць нашу з ім сувязь. Я думала даць гэтаму раздзелу назву «У цені турмы». Быццам ён не пра пачатак нечага новага, а пра працяг Беларусі. Але ці магу я сказаць, што гэтая гісторыя пачынаецца ў цені турмы? Хутчэй, у цені музея, бо на суседнюю турму я звяртаю нашмат менш увагі, чым на суседні геалагічны музей. Калі верыць Google картам, ён займае галоўнае месца ў маім варшаўскім наваколлі. Адразу кідаецца ў вочы, калі зазіраеш у праграму. Я жыву ў раёне Стары Макотаў. Далёкі ад турыстычных маршрутаў і не надта багаты на славутасці. Таму музей тут адзін з цэнтраў прыцягнення, сапраўды значнае месца. І мой дом таксама дзіва. Хоць, гледзячы на яго, нічога такога сказаць нельга. Ён нагадвае шэрую скрыню, у якой захоўваецца гломаст. Праржавелыя цвікі, бляшанкі з-пад кавы, абрыўкі дратоў і ўсяго таго, што аднойчы абавязкова спатрэбіцца. Але пакуль ляжыць мёртвым грузам і зарастае пылам. Самае для мяне месца. І ўсё ж гэты дом – варшаўская рэдкасць. Ён пабудаваны ў 1936 годзе і ператрываў Другую сусветную вайну, калі большая частка горада была зруйнаваная. Каб трапіць сюды з вуліцы, я мушу нырнуць у ледзь прыкметны пад'езд, прайсці будыніну наскрозь, падняўшыся і пасля спусціўшыся па прыступках. Мінуць заценены падворак з яблыняй і толькі тады пачаць узыход на 5-й паверх без ліфта. Вышэй толькі мансарда. Дом пабудаваны літарай «Г», і мой бярлог – самае недаступнае яго месца. У мяне няма планаў. Толькі дамова на працу перакладчыцай і гэтая кватэра.
Яе мне здалі знаёмыя. За кошт ніжэйшы за рынкавы. Таму і абстаноўка адпаведная. Тут няма ні пралкі, ні пліты. Высокія пад 3 метры сцены падноўленыя белай фарбай. Яе кроплі палаюць на паркеце, які ўчарнеў ад часу і няправільна ўсталяваных батарэй. У маім распараджэнні кухня з ракавінай і лядоўняй, а таксама пакой, стол, шафа і матрац. Канапу выдатна замяняе падаконне, асабліва калі пакласці на яго падушку, а рэчы, раскіданыя па ўсіх паверхнях, стаяць па кутах у кардонках, торбах і чамаданах. Я не ведаю, калі давядзецца адсюль з'язджаць, бо пра тэрмін мы не дамаўляліся. Пажыць некаторы час у Варшаве і можа разабрацца з дакументамі. Вось і ўвесь мой план. За сцяной нехта жыве. Я і цяпер чую. Тэлевізор уключаны, ідзе выпуск навін. Калі напружыць слых, можна разабраць асобныя словы. Да мяне прабіваюцца навіны, фільмы, нават оперы. Увечары за сцяной часам глядзяць музычныя праграмы. І сюды далятаюць оперныя арыі і кантаты. Тэлевізор уключаецца рана і бывае не змаўкае да позняй ночы. Тамтэйшы жыхар таксама час ад часу выдае гукі, гулкая і раскацістая, нібыта ненаўмысная ах-ха-ха. Дом таксама жыве. Ён пырхае і керхае, і ўвесь крышыцца, апаўзае друзачкамі долу. У куце пакоя за дзвярыма злавесна блізкае чырвонае вока. Гэта працуе электралічыльнік. Са шчылін між дошчачкамі і выцертага паркету выпаўзаюць дробныя карычневыя жучкі. Часцей за ўсё я бачу іх на цёплым падаконні. Гляджу ў інтэрнэце. Яны называюцца скураедамі. Інтэрнэт поўніцца парадамі, як ад іх пазбавіцца. Але мне яны не перашкаджаюць. Праз месяц, паўгода ці, можа, год гаспадары будуць рабіць тут рамонт, і ад скураедаў не застанецца ні скуркі. Я абжылася. Купіла на кухню індукцыйную плітку на адну фаерку, а бруднае адзенне нашу на суседнюю вуліцу. Там ёсць грамадская пральня з машынамі розных памераў. Мне найбольш пасуе тая, што на 8 кілаграмаў. 40 градусаў без сушкі. Я карыстаюся грамадскай пральняй быццам у кіно. Зрэшты, цяпер шмат што быццам у кіно. Жыццё за сцяной варушыцца і глядзіць тэлевізар. У калідоры з'яўляюцца пакеты са смеццем, з'яўляюцца і знікаюць, быццам іх зносяць дамавікі. А можа там, у самым куце дома з відам на турму, ён і жыве? Галоўны дамавік гэтага жыллёвага кааператыву. Калматы і барадаты. Набіраю ў пашукавіку па-руску «дамавік». І на экран выскокваюць рознага кшталту нячысцікі, а таксама цацкі і падарункавыя статуэткі. Беларускі ж дамавік, калі верыць інтэрнэту, больш падобны на сівавалосага дзядулю з доўгімі вусамі і барадой, якая можа быць ахайна падстрыжаная і нават заплеценая ў коску, альбо тапырыцца ў розныя бакі. Але жыхара майго засцення я ўяўляю інакш. Лысаватым, з рэдкімі пасмамі валасоў і худым тварам, падобным на абцягнуты скурай чэрап. Прыкладна гэтак жа ў кнізе пра беларускіх нячысцікаў выглядае худ, свавольны дух, які таксама жыве побач з людзьмі і часам можа ў нешта ператварацца. У талерку ці, напрыклад, у палена. Калі ў тваім доме паселіцца худ, гаворыцца ў той кнізе, усё ў цябе пойдзе ладам і ў хату паплыве багацце. Але калі худ жыве за сценкай, то гэта ўжо, мабыць, не лічыцца. Пакуль я не пасялілася на Макотаве, то нічога не ведала пра тутэйшы геалагічны музей. Тыцкаю іконку на карце. Уваход бясплатны. Сярэдні бал, паводле меркавання наведнікаў, 4,6. У цэлым, музей людзям падабаецца. Гартаю каментары, каб пабачыць, за што яму ўсё ж знізілі адзнаку. Натыкаюся на 3. Цікавая выстава, мінус за адсутнасць паркінгу. Побач няма дзе стаць. І ўсё ж 4,6 гэта вельмі шмат. У цэнтральнага ўпраўлення турэмнай службы ўсяго 1,8 бала. У школе з такім на наступны год не пераводзяць. 3 каментар зверху. Непрыемнае абслугоўванне кліентаў. А ў прадуктовай крамы, якая месціцца ў маім доме на першым паверсе,
Бал яшчэ вышэйшы, чым у музея, 4,9. Крама з'явілася ўжо пры мне. Я на ўласныя вочы бачыла, як туды заносілі першыя скрыні. Што там было раней, я не памятаю. У цукерні ж, якая адкрылася неўзабаве пасля крамы, усяго 3 балы. Цукерня. Пазычаю слова з польскай ці украінскай, бо калі верыць слоўніку, па-беларуску гэта кандытарская. І ў такое найменне я не веру. Яно быццам з іншага жыцця. Трэба ж, 3 балы. А яны нядаўна ладзілі акцыю. Шарык марожанага за 1 злоты. Да іх стаяла чарга. І нават гэта не дапамагло. Мы з І не можам прыдумаць, куды сябе прыкласці. І цяпер тут. Так атрымалася. З таго часу, як я з'ехала ў Польшчу, ён жыве на 2 краіны. Пару месяцаў са мной, пару ў Беларусі. Ён не хоча з'язджаць зусім, ці прынамсі адцягвае гэты момант. За 2 тыдні да пачатку вайны ён якраз прыехаў сюды з Мінска. Пачатак вайны робіць нас здранцвелымі. Мы мярцвеем. Нешта падобнае я адчувала 1,5 года таму у разгар пратэстаў. Час ляціць, і ты нічога не можаш зрабіць. Быццам назіраеш збоку, як падае і разбіваецца нешта каштоўнае. Гэта адчуванне часу амаль фізічнае. Яно цячэ праз цябе. За гарызонтам знікаюць планы, будучыня. А ты можаш толькі стаяць і назіраць. Каб супрацьстаяць гэтаму здранцвенню, мы мітусімся, ходзім на вакзалы, дзе цяпер дзень і ноч віруюць чалавечыя плыні. Шукаем у сацыяльных сетках магчымасці камусьці дапамагчы, да нечага далучыцца. Быць з людзьмі. Арганізаваць нешта вялікае мы не здольныя. На гэта ў нас не стае рашучасці. Таму можам зрабіцца хіба што маленькімі вінцікамі. Але ў які механізм убудавацца? Урэшце І знаходзіць гуманітарны склад, дзе заўсёды патрэбная пара рук. А я запісваюся ў гарадскім валанцёрскім сервісе на дзяжурствы, перакладаць з рускай на польскую і наадварот. Парадкуючы нататкі, я прыгадваю тое першае здзіўленне вайной, яе жахамі і смерцямі. Здзіўленне, якое цяпер адчувальна прытупілася. Ці можна прывыкнуць да навін пра вайну? Ці не мушу я ўсімі сіламі змагацца супраць такога прывыкання? І ці не вырачаная ў такім змаганні на паразу? Цяпер, калі час мінуў, СМІ ўжо шмат пра што не пішуць, бо свет інертны, і неабходныя спецыяльныя высілкі, каб гэтай інерцыі не паддацца. Каб кожны дзень памятаць, што смерць усюды існая, што зусім недалёка адсюль людзі гінуць на вайне і ў акупацыі, зазнаюць катаванні, сядзяць у турмах, і далёка таксама. І кажа, што я размаўляю па-руску з акцэнтам. Не ведаю, ці мае ён рацыю, а калі мае, то адкуль у мяне акцэнт? У дзяцінстве я размаўляла па-руску, а гэта мая першая мова. Бо я нарадзілася ў рускамоўнай сям'і, звычайнай. Менавіта рускамоўныя сем'і для Беларусі звычайныя. Пішучы гэтую нататку, стараюся прыгадаць, адкуль я ўвогуле ведаю беларускую. Нават спецыяльна званю маме спытаць. Яна кажа, што са школы, бо ў сям'і беларускай са мной не займаліся. Але ў мяне была чытанка, у якой, як мне прыгадваецца, беларускія тэксты суседнічалі з рускімі. Я не помню, каб спецыяльна вучыла беларускую ў школе. Мне хочацца думаць, што беларуская давалася мне натуральным чынам, ніякіх высілкаў не вымагала. У дзяцінстве я пісала па-беларуску вершы. Знаходжу цяпер у інтэрнэце тую чытанку 1989 год выдання. У змесце рускія і беларускія тэксты сапраўды ў перамешку, як я і памятаю. Нават у раздзеле пра Леніна, які я заўсёды прапускала. У маім дзяцінстве яшчэ быў Ленін, неабавязковая праграма. Я не помню, каб у гэтай кнізе мяне нешта здзіўляла. Ні ён, ні беларуская мова. Хаця, магчыма, гэта проста падман памяці, і я прыгадваю тое, што хацела б прыгадаць. Ва ўсякім разе я магла чуць беларускую па радыё. Наша гарадзенская прастора, а я нарадзілася ў гародні, увогуле была шматмоўнай. Руская мова дома і на вуліцах, беларуская ў садках і школе, польская штовечар на польскім тэлебачанні, якое цягнула не горш за расійскае.
У такіх умовах, нават размаўляючы выключна на рускай, з дзяцінства можна вынесці яшчэ 2 мовы. Цяпер мне цікава глядзець на сваё дзяцінства з лінгвістычнага гледзішча. Існаванне ў адной прасторы розных моў успрымалася тады як нешта натуральнае. Да таго ж яны напраўду маюць шмат агульнага – беларуская, руская і польская. Часам кажуць, што мова, падобная на тваю родную, гучыць смешна. Смех выкліканы блізкасцю і ўсё ж няпоўным разуменнем. Памятаю, як бацьку рассмяшыла беларускае слова «мармур». Магчыма, таму што ў ім ёсць нешта кацінае, насуперак чаканай цвёрдасці і трываласці. Відаць, у маім дзяцінстве нешта пачало змяняцца. Мне ніводная з гэтых 3 моў смешнай не здавалася. Сама я акцэнту ў сябе не заўважаю. Мая руская здаецца мне звычайнай. Хоць часам без доўгай практыкі я лаўлю сябе на тым, што мне складана будаваць сказы. Яны выходзяць грувасткімі і ненатуральнымі. Быццам язык у роце не варушыцца. Каб мова загучала нязмушана, трэба разгаварыцца, хаця б некалькі гадзін, і тады яна вяртаецца, любая, асабліва, калі гаварыць шмат. Думаю, яшчэ некалькі валанцёрскіх дзяжурстваў, і ўжо нават і не заўважыць у мяне ніякага акцэнту. Апроч маёй, на паверсе яшчэ 4 кватэры. Жыхара першай, той, што ля самых сходаў, я для сябе называю заўзятарам, бо на яго дзвярах красуецца налепка з эмблемай польскага футбольнага клуба «Легія». Яна ў форме шчыта, зялёная палоска, потым белая, чырвоная і зноў белая. Так мог бы выглядаць кампраміс паміж 2 беларускімі сцягамі. Гэтыя колеры прыцягваюць маю ўвагу, дзе б я не была. Але, здаецца, кампраміс такога кшталту ўжо немагчымы. Налепкі «Легіі» ёсць і на іншых паверхах, на рамах, некалькі штук у адным месцы. Няўжо гэта ўсё заўзятар? Я бачыла яго некалькі разоў, мы сутыкаліся на сходах. З выгляду не скажаш, што гэта аматар абклеіваць пад'езд. Але што я магу пра яго ведаць? Я ў геалагічным музеі, на скрыжаванні часоў і пластоў. Яны тут, побач, нягледзячы на вонкавую выпадковасць такога суседства. Не прыгадваю, каб нешта рабіла на мяне такое ўражанне ў Беларусі. Раскалупваць час там нашмат цяжэй. Пазногці абломіш. Яго расслоенасць, не выстаўленая на ўсеагульны агляд, а быццам прыхаваная і чакае уважлівага вока. Пошук вымярэнняў у Мінску вымагае папярэдняй практыкі. Я праходжу яе тут. Гэта маё хатняе заданне. Выканаўшы яго, я ўсюды здолею скакаць з эпохі ў эпоху. Мне цікава, калі паўсталі гэтыя інтэр'еры. Прасторная зала са шклянымі стэндамі і макетамі да гістарычных жывёл выклікае згадкі пра 19 стагоддзе. Час, калі навукоўцы-энтузіясты капалі зямлю ў пошуках скамянеласцяў і складалі першыя геалагічныя карты сваіх мясцовасцяў. Зазіраю на інтэрнэт-старонку музея, каб праверыць, ці маю я рацыю. Але не. Свой інстытут геалогіі Польшча займела толькі зрабіўшыся незалежнай. Будаўніцтва гэтага гмаху пачалося ў 1925 годзе, а падчас варшаўскага паўстання 1944 года большая яго частка разам са зборамі знікла ў агні. Цяперашні будынак – пасляваенная рэканструкцыя. На галоўнай старонцы музея гадзіннік адлічвае час. Ад пачатку свету мінула 4 мільярды 554 мільёны 385 тысяч 120 гадоў, 184 дні, 14 гадзін, 18 хвілін і 9 секунд. Ужо 10. Я думаю пра сюжэт нашай геалагічнай фантасмагорыі. Як ён выбудоўваецца? Першы стэнд. Дакембрыйскі перыяд, які доўжыўся 90% часу ад усяго існавання зямлі. Такой завязкі не вытрымаў бы ніводзін раман. Мы называем даўжэзны кавалак мінулага адным словам – дакембрый. Бо для нас ён зліваецца ў адну невыразную пляму, хоць насамрэч гэта 3 бясконцыя эпохі – эоны – катархей, архей і пратэразой – каля 3,5 мільярдаў гадоў.
Гэта было да Кембрыю. Гэта было да вайны. У экспанатах на гэтым стэндзе няма слядоў жыцця. Гэта камяні. І ніводная іх лінія не сведчыць пра арганічнае варушэнне. Яны ўсе нямыя. Мёртвыя, калі гэтым словам можна ахарактарызаваць тое, што жывым ніколі не было. А можа, гэта таксама форма жыцця, незразумелая для нас? Можа, нашы вызначэнні жыцця не вытрымліваюць крытыкі? Ці мёртвае тое, што яшчэ не нарадзілася? Але тады акт стварэння ўжо адбыўся, толькі камяні яго не памятаюць, бо з тых часоў нават тое, што скамянела, магло рассыпацца. Ад дакембрыйскага жыцця да нас дайшлі толькі адбіткі. Тэатр ценяў. Так навука акрэслівае рэшткі тагачасся. Універсальнае вызначэнне. Варта толькі знайсці належную перспективу. Не можу розібрати, що написано. Гэта украінцы, падлеткі. Яны не ведаюць польскай. Падымаю вочы. На білбордзе імітуецца пісьмо ад рукі. Я таксама нічога не разумею. Відаць, пасланне для сваіх, не прызначанае для неспрактыкаванага вока. Цяпер на вуліцах шмат украінскай, здаецца, нават больш, чым рускай. Я не помню моманту, калі пачала гэта заўважаць. Помню толькі, як праз некалькі дзён пасля пачатку вайны ехала ў Варшаву з Кракава, і цягнік быў перапоўнены людзьмі. Яны стаялі ў тамбурах і праходах паміж сядзеннямі. У апошнія гады я такога не бачыла. І пасля ўсё ўжо было не так, як раней. Падымаюся сходамі. Адчуваю, як губляюся ў зігзагах лесвічных пралётаў, што скачуць ад узроўню да ўзроўню, і парэнчаў кратаў, якія ўтвараюць з лініяй лесвіцы вострыя вуглы. Паверхі тут высокія, і я амаль адразу збіваюся з ліку, на якім я ўжо. Пад'езд быццам апанаваны прывідамі. Яны мяне чмуцяць. Плямы на сценах здаюцца абрысамі астравоў і кантынентаў. Вось Новая Зеландыя, вось Шпіцберген, а вось Лаўразія. Цікава, ці ўключаюць тут у кватэрную плату адлічэнні на капітальны рамонт. Рахунак за міжкантынентальныя падарожжы. Я не ведаю, як у Польшчы выглядае жыроўка, бо штомесяц плачу гаспадарам фіксаваную суму. Неяк у Мінску, рамантуючы сваю кватэру, мы з І прасвідравалі сцяну наскрозь. І ў пад'ездзе з'явілася дзірка. Мы замазалі яе растворам і пасля пафарбавалі, але ўважлівы позірк усё адно адрозніць такую асаблівасць рэльефу. На сцяне чарговага паверха паштовая налепка «Прыярытэт», як напамін пра тое, што мы – лісты, якія час адпраўляю ў будучыню. З кожным крокам пад'ём робіцца ўсё складанейшым. Але яшчэ 2 пралёты, і я бачу на падаконні гаршкі з геранню. Знак, што я амаль дома. Гэта падказка. Хтосьці выставіў іх сюды, каб прывіды не збілі мяне з дарогі, не затлумілі галаву. Заходжу ў цёмны калідор. У гэты момант мусіла б запаліцца лямпа. Тут ёсць датчык руху. Але на мяне ён не рэагуе, толькі часам на І. Магчыма, таму, што ён вышэйшы. Уключаю на тэлефоне ліхтарык, абмацваю плямай святла дзверы, шукаючы замочную шчыліну. Я дома. Нельга не прызнаць, што руская культура ў Беларусі ў асаблівым становішчы. Нават калі закрыць вочы на той факт, што ў нас 2 дзяржаўныя мовы, беларуская і руская, што само па сабе яшчэ можа нічога не значыць. У нашых школах і ва ўніверсітэтах літаратура іншай дзяржавы вывучаецца не менш, а можа і больш, чым уласная. Руская літаратура прадстаўленая ў нашых кнігарнях нашмат шырэй, чым беларуская. За літаратуру, культуру ў суседняй краіны людзі трымаюцца нават у маім беларускамоўным коле. Нядаўна я натрапіла ў сацыяльных сетках на абвестку. Беларускія творцы, якія з'ехалі з Беларусі праз рэпрэсіі, ставяць у Польшчы спектакль паводле апавядання рускага аўтара. Ніводная з іншых культур, у тым ліку суседскіх, такога становішча ў нас не мае. А можа, гэта значыць, што руская культура нам не чужая? Можа, яна таксама наша? Тады, атрымліваецца, мы не толькі беларусы, але і крыху рускія. Ці проста беларусы, як нацыя, выраслі ў цені рускай культуры і ў адрыве ад яе сябе не ўсведамляюць.
Чаму менавіта руская культура неяк асабліва нас узбагачае, больш, чым іншыя? Праз рускую мову, якую мы ведаем ад нараджэння. Я б хацела, каб грамадская дыскусія вакол гэтых пытанняў была ў Беларусі магчымая, і каб ад яе хаця б нешта ў выніку залежала. Калі пачалася вайна, значыць, нешта мусіць змяніцца. Немагчыма жыць тым жыццём, якое было раней. Нават калі яго ўшчэнт развярнула пасля пратэстаў 2020 года. Магчыма, таму я і хаджу на валанцёрскія дзяжурствы, бо жыццё мусіць зрабіцца хаця б трошкі іншым. Я хачу пераламаць яго будзённы бег. Хіба можна па-ранейшаму хвалявацца пра тое, каб не спазніцца на працу, пакуль раўняюць з зямлёй Марыуполь? Спрабую цяпер усё вымяраць Марыупалем. Адчуваю, што мушу на кожным кроку ўлічваць тое, што дзесьці ў бамбардзіроўках руйнуюцца гарады, а людзі гінуць пад заваламі. Так урэшце вымалёўваецца мой кавалак віны. Нават не столькі беларускай, колькі агульначалавечай. Віны сядзення перад экранам і назірання за чужымі пакутамі і смерцю ў жывым эфіры. Думка пра тое, што я магла б нарадзіцца ў Марыупалі, быць там цяпер. Цвяліць мяне, я не магу ад яе адмахнуцца. Прыкладна гэтак жа, чытаючы раней кнігі пра Халакост, я спрабавала ўявіць сябе ў канцлагеры. Але ці не грае тут са мной кепскага жарту цікавасць да досведаў рознага кшталту, нават такога памежнага, туры ў апраметную, пабачыць і не памерці. Мне амаль хочацца аказацца па той бок пакут. Штодня, ідучы праз стары Макотаў, я бачу выяву Вітальда Пілецкага. Яго партрэт вісіць на мурах турмы на Ракавецкай, дзе яго катавалі і пасля забілі. Вітальд Пілецкі – ротмістр польскага войска і стваральнік канспірацыйнай арганізацыі. Падчас Другой сусветнай вайны наўмысна трапіў у Асвенцым, стварыў там рух супраціву і пасля, сабраўшы патрэбныя звесткі, здолеў вярнуцца на волю. У сацыялістычнай Польшчы яго судзілі як шпіёна. Дзесьці там, за маім акном, гэта і адбывалася. Я ўжо другі раз жыву ў Варшаве ля турмы. Дагэтуль мне давялося на некаторы час спыніцца непадалёк ад карна-следчай турмы нумар 3 на Празе, ад якой амаль нічога не засталося. Цяпер на яе месцы звычайны жылы дом. Побач помнік закатаваным. 5 балаў паводле карыстальнікаў Google картаў. Месца для шпацыраў з сабакамі. Хуткая дарога па закупы на рынак, у дзіцячы садок і ў школу. Месца разваг над гісторыяй. Ці значыць гэта, што ў Варшаве шмат турмаў? Было б варта праверыць статыстыку. Цяпер і ў сацыялістычнай Польшчы. Бо абедзве гэтыя турмы сацыялістычнай эпохі. А можа гэта значыць, што я нашу сваю турму з сабой? Я мушу абачліва выбіраць словы, бо яны зноў маюць сэнс. Гэта не цацка ў краіне з такой колькасцю палітвязняў. Асвенцым быў забаўкай, сказаў Пілецкі жонцы падчас іх апошняга спаткання. Так пішуць у Вікіпедыі. Я прыгадваю гэтае параўнанне, калі чую на дзяжурстве размову. Мы в Харькове думали, что у нас кошмар. Но в сравнении с тем, что творится у вас в Мариуполе, у нас еще, считай, курорт. Бледно-жоўты і шурпаты мур турмы на Ракавецкай сягае неба. У горадзе рэдка пабачыш такую высокую глухую сцяну. Быццам стаіш пад скалой, а яна навісае над табой, пагражаючы абрынуцца на галаву. Мабыць, наверсе калючы дрот застаўся яшчэ з тых часоў. Але адсюль, знізу, яго не відаць. Да вайны я амаль не карысталася ў Польшчы рускай мовай, толькі беларускай і польскай. Яно і зразумела, навошта яна тут. У Беларусі ж, нават перайшоўшы на беларускую, без рускай я абысціся не магла. Яна была маёй маскай, спосабам зліцца з навакольным, пераважна рускамоўным асяроддзем. Я пераключалася на яе не толькі тады, калі сутыкалася з уладай і баялася прыцягнуць да сябе ўвагу, але і ў больш простых і бяспечных сітуацыях. Напрыклад, у размовах з дактарамі. Бо мне не заўсёды ставала сіл вытрымаць здзіўленне,
А бывала і неўразуменне, якое выклікала беларускае. Не было сіл нешта тлумачыць, супрацьстаяць агрэсіі ці іншым эмоцыям, якія абуджала ў людзей сустрэча з іншай мовай. Гаварыце па-нармальнаму, хаця б раз чулі многія з нас. Па-нармальнаму гэта па-руску. Мы рэагавалі на гэта па-рознаму. Хтосьці зацінаўся і ўсё адно працягваў па-беларуску. Хтосьці, як я, пераключаўся. Яшчэ я размаўляла па-руску са сваякамі і даўнімі знаёмымі. Тымі, што ведалі мяне рускамоўнай. Бо інакш давялося б ламаць схему паводзін, адмаўляцца ад зручнай мадэлі ўзаемаадносін, доўга апраўдвацца, і на гэта таксама сіл не было. Быць беларускамоўнай у Беларусі азначала пастаянна быць гатовай да двух сэнсоўных сітуацый і непажаданых дыялогаў, увесь час заставацца ў напружанні. Таму жаданне аддацца інерцыі, вярнуць у сваё жыццё руціну ў нейкія моманты перамагала. Пераходзячы ў Беларусі на рускую, я атрымлівала перадышку. Але тады ў мяне з'яўлялася непрыемнае адчуванне, што гэта не я выбіраю, на якой мове гаварыць, што я хацела б іначай. У Польшчы я з такімі сітуацыямі не сутыкаюся, і перадышкі мне не патрэбныя.